Доброй раніцы. Сёння нядзеля. Прыехалі ў касцёл на святую імшу. Как значные духовные силы для досягнения сапраўднага паяднання Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людей, якія не прызнаюць Божых запаведзяў, каб яны распазналі ў іх мудрасць і любоў Айца, які іх любіць. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто трапіў у алкагольную залежнасць, каб ім хапіла сіл распачаць новае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай найсвятлейшай ахвяры, каб мы умелі дзяліцца радасцю і спакоем, якімі нас адорвае Бог. Цябе просім. Забезпечить вічну визнагороду тих, хто виконує Твою волю, раз Христа, Пана нашого. Пане з вами І з Духом Твоїм. угору серця.